такі підтиснуті часом скончили минулий раз. Потому что мы сегодня протягиваем то самое, что мы робили в минулый раз, только что мы теперь будем говорить про сынов Божьих. Вы так само обещали потрактоваться. Что это за персонажи сыны Божьи? Кто-нибудь потрактовался? Где мы это сейчас зустрікаємо сынов Божьих, а прочь як в Йові? Уже что-то згадали, так. Сыны Божьи, дочки человечи, откуда это? Ну, там только один контекст есть. Четвертая такая. Это 6-й раздел. Начало 6-го раздела перед полоткой. Там 4 верши. 6-й раздел, 1-4 верши. Это история. Это в Библии мы встречаем в таких вариантах. Я вот тут буду писать, так? Мы на это будем разговаривать. Бене Эльон. Бене Элим. И Бене, может быть, альбо с артиклем, альбо без артикля, Элогим. То есть, по сути, есть нам 3 варианта. Бене – это сыны, Бен – сын, нужно ли Бене в стане конструкту. Бене Эльйон – сыны Эльйона, перекладають найчастіше в ваших перекладах буде найвищіше. Ми про Ільйона з вами казали зовсім недавно. Значить, є варіант сини Ільйона. Хоча перекладати сини найвищішого, це, звісно, вельми ризиковано. Зрозуміло, що тут різне, так? Ці літери. Тут Айн, а тут 2 рази Алеф. Есть Бене Элим. Элим – это множный лик от Эль. Эль – это у нас кто? Эль – это огульное семитское слово для Бога. Элим – это множный лик от Эля. Значит, мы маем сыны Эльйона, сыны Еляу, так, умовно кажучи, сини богов і сини Елогім, або Гайлогім, з артиклем чи без артикля. Елогім – це 2 варіанти. Це або множний лік від Елоах, Елоах, так. Тут, коли докладно казати, вот смотрите, огульно-семитское слово, оно будет «и». Эль – это еврейский вариант Иля. Элоах – это поширенный вариант Эля. Элогим – это множный лик от Элоах. Мы зустрічаємося в ці 3 варіанти, коли говорка йде про синів Божих. Чому це одразу викликає проблему? Тому що поводле вот уже принаймні позднего разумения Библии, принаймні разумения Другого храму, ніяких синов Богових бути не може. Бог один. Есть Яхве, один и Бог, и он идентификуется с Элогим, и он есть один и Эль. И коли у нас повстают сыны Божии, ти повстає вот в це питання, що б це могло значити. Одразу повинні мати на увазі, що тексти різного періоду, різного часу. Це жорсткий монотеїзм приходить у біблійську свідомість, знову-таки на вельми позднім етапі.
Яго на пачатку няма. Мы гэта бачым у многіх кантэкстах. Нават пачынаючы ад самага ранняга кантэксту, самага вядомага, з чаго пачынаюцца 10 запаветаў, якія маюць вельмі глыбокія карані, вельмі глыбокую гісторыю. Пачынаюцца не мець іншых багоў перада мною. Другі закон. Звычайна гэта перакладаецца і інтэрпрэтуецца не мець іншых багоў апроч мяне. Літаральна ў тэксце перада мною. Калі вы гаворыце фразу «не мець іншых багоў перада мною», вы маеце на ўвазе, што яны могуць быць за мною. Забарону на мець багоў за мною няма. Значит, це просто не мець іншых багоў, якія стаялі бы у адзін ровень са мною. То есть все астатнія багі маюць для вас меншае значэнне. Яны не адмятаюцца. І мы зараз, відаць, на гэта на пытанне монотэізму мы спыняцца не будзем, таму што мы яго загрузнем. І гэта надолго. Давайте просто паглядзім сапраўды, што адбываецца з гэтымі сынамі Божымі. Бо што ўвогуле гэты выраз, спачатку лінгвістычна паглядзім, што сам гэты выраз можа значыць. Яно, вот мы зараз паглядзім, якія самыя такія, мусіць, яркія кантэксты. Ёсць. Почитаем. Псальм 82:6. Я буду давать псальмы у гебрайской нумерации. Это значит, у вас яны будут вот такие, як я пишу, все остальные -1. У кого российские Библии, у Станкевича так само, здається, будет вот такая нумерация. У кого Станкевич. У кого Сёмуха альбо российские Библии будет -1. Да? Номер псальма. Ну, зараз я просто напишем, поки що читати не будем. Это мы бачим псальм 82:6 Бене Ельйон, сына Ельйона. В псальмах, ось тут вот 29:1 и 89:7 Бене Елім. У Йова маємо Бене Елогім і маємо тут вельми цікавий момент, у самому старим варіанті Другозаконня 32:8, зараз ми його з вами поглядимо, що від його зосталося. Бене Елогім, які трансформуються з тягом часу увогуле у Бене Ізраїл. Уявляєте розницю? Синов Божих у синов Ізраїлєвих. Отримується зовсім інша історія. Ми поглядимо, як це відбувається трансформація, так само зрозуміли, що таке увогуле вся напруга самого контексту розуміння терміну «сини Божі». І при тым, што яшчэ у многіх кантэкстах сустракаюцца тыя ж самыя істоты, але яны не абавязкова называюцца Бене Ельйон, Бене Елім, Бене Елогім. Яны могуць быць без назвы. Альбо з іншымі нейкімі варыянтамі, але таксама вельмі пазнавальнымі. Потым ёсць яны і ў Новым Запавеце. У Новым Запавеце яны ўжо інтэрпрэтуюцца як людзі Божыя, канчаткова трансформаваныя у такую славу нябесную. Але яны все равно застаюцца, гэты тэрмін таксама ёсць. І гэты тэрмін мы сустракаем, вот гэты выраз, гэты сыны Божыя, мы сустракаем найперш у гарыцкай літаратуры. Про гарыт мы з вами уже згадываем кілька разоў. Гэта такая глыбока перадбіблійная культура бронзавага веку.
Тексти угарицькі, які ми маємо, і про які ми так само будемо казати, це прикладно там 14, 13, 12 століття до нашої ери, може навіть некоторые 16-го, тобто прикладно вот так ось, 16-12 століття. Це глибоко другое тисячогоддя до нашої ери. Коли біблійні тексти писані, нагадайте мені? От 6-го і далі. От особливо про які ми говоримо з вами, так? 1000 років. Може бути. Каля 1000 і близько 1000 років розниці поміж угарицькими текстами і біблійними текстами. Але річ у тим, що, як ми так само з вами вже кілька разів про це казали, біблійні тексти відовочно демонструють розуміння контексту, того самого контексту, який ми знаходимо у угарицькій літературі. Це вельми близькі мови, по-перше. Угарицька культура у 12 столітті зникла зовсім. Вона перестала існувати. Про біблійну літературу у 12 столітті ще бачите, полтисячогоддя наперед. Тобто це велика різниця у часі, але це той самий культурний контекст. И там сустракаются некоторые персонажи, некоторые просто литературные формы. И мы бачимо, что библейная литература писалась не на пустом месте, а писалась фактично уже у існуючій такой литературной традиции. И не только литературной традиции, а и концептуальной традиции, традиции світорозуміння. Як ми много там попередні різні годи ми говорили, от як много у біблійної літератури відбивається єгипетська світобудова, як вельми глибоко переігрується месопотамська світобудова, але саме близьке до біблійної це по-усходньо міжземноморська, до якої навпрост ізраїльська культура належить. Ми це називаємо огульним терміном «Сіра-Палестина». Оце такий сучасний термін «Сіра-Палестина», як розуміють, що це вот таке, як єдине ціле. Коли ми кажемо «Ханаан», такий старожитний термін, то якби ані Ізраїль, ані Угарит в Ханаан не виходять. Ханаан якраз десь посередині. Тепер Угарит, тепер у Сирії. Десь там недалеко від моря. Кілометри приблизно 1,5 у теперішній ситуації. І от там це вельми інтенсивні розкопи від 30-х років і до теперішнього часу, коли війни дозволяють, то розкопи ведуться, і такі самі ґрунтовні вугілля розкопи в історії археології, це навіть розкопи Угарита. Але ще у 30-ті роки до Другої світової війни були основні тягом з 29-го року, коли розкопи почалися, і до війни. За перші десятиліття фактично всі основні тексти були відкопані. Чому ми завжди згадуємо Угарит, тому що це Угарит такий фантастичний феномен, не подобний ні на що інше, коли це крохотний город-держава, як усі ці сіро-палестинські, усходньо-міжземноморські города-держави, які подобні одна на одну. Повідно, ми коли одну виводимо, ми можемо по одним міркувати про інших. Але в Угариті відкопали таку літературу, такої кількості, що вона абсолютно перевернула наше уявлення про старожитний Близький Сход і особливо про цю частку світу виновіта. І при тим література, як ми бачимо, яка повпливала на інші літератури, там у тим ліку, скажімо, на грецьку. І література вельми пригожа, вельми ярка, метафорична, цікава, і вона вельми важна для розуміння Біблії у двох сенсах. В одному сенсі, про який я вже казала, про який ми зараз будемо казати так само, то лінгвістично. Це близька мова, і у Біблії ми маємо тексти, які маємо. Пам'ятаєте, ми кілька разів з вами казали, що слово слабо атестоване. Ми не ведаємо докладно, що воно значить, тому що воно так мало разів уживається і у таких різних контекстах у Біблії, що нам недостатково, як його добре розуміти. Або, наприклад, є варіанти, коли ми ведаємо, що це слово значить, але воно ніяк не сідає у той контекст, який ми його читаємо. Просто лухта отримлюється. Угарицький матеріал дає вельми часто можливість це зрозуміти. Тому що там те слово, у другий варіант, який я привела, коли слово ми ведаємо, але воно не пасує, ми бачимо, як воно вживається в Угариті, якраз у тим сенсі, який ідеально пасує під цей контекст, але який в Біблії більше ніде не зустрічався.
Альбо слова, які ми не розуміли, ми їх починаємо розуміти з допомогою угорської мови. Угорська мова так само семітська? Вельми близкая до гебрайской. Она не просто так само семитская, она с той самой группы паўночна-заходніх семитских моваў. Яны, ну скажем, як беларуская і украінская. Яны вельмі блізкія, максімальна блізкія адна да адной. Фінікійская так само блізка, фінікійская, яна квітнее ў першым тысячагоддзі паралельна з біблійнай. Угарыт это нашмат раней. В угарыце вынайшлі алфавіт. Першы алфавіт увогуле ў гісторыі чалавецтва, які мы ведаем, это якраз гэтага часу. Тому што мы-то все з вами, вот все алфавіты, якія цяпер ёсць, это дзеці фінікійскага алфавіту. У тым ліку і гебрайскі алфавіт, і квадратны арамейскі, і арабскі, і грэцкі, і лацінскі, і кірылічны, і там і армянскі, і грузінскі, ідэю бяруць ад фінікійскага алфавіту. Але фінікійскі алфавіт это першае тысячагоддзе да нашай эры. Угарыцкі это другое. Угарыцкі на 1000 гадоў раней, і угарыцкі алфавіт это ввогуле першая рэвалюцыя як так, скажем так, інфармацыйная рэвалюцыя, калі все пісьмо закладаецца ў 30 знакаў. Калі гэтыя знакі сапраўды можа вывучыць ужо любых, хто прыкладзе намаганні, пісьменства перастае быць доляю самых-самых адукаваных, абраных, у якіх ёсць грошы і час, каб прысвяціць гэтаму шмат гадоў свайго жыцця на вучобу, а потым гэтым зарабляць на жыццё, як гэта было ва ўсім астатнім свеце. В угарыце гэта крыху сітуацыя мяняецца, і там сапраўды колькасць літаратуры просто пераўзыходзіць нашае ўяўленне, колькі оно магло б быць. Там алфавіт клінапісны, значкі клінапісныя. Угарыце. Так. Чаму клінапісна, это таксама вельмі зразумела, таму што Месапатамія, Вавілон пісаў клінапісамі, адпаведна, это заўсёды была мадэль для ўсіх астатніх культураў. Толькі там вынаходзяць, як гэты клінапіс прыдумалі не в угарыце, але в угарыце прыдумалі, як ім добра абысціся, як мне адзін мой выкладчык італьянскі, бібліст, казаў, што не італьянцы прыдумалі каву, але італьянцы прыдумалі, як яе піць. Так вот, бачыце, не в угарыце прыдумалі клінапіс, а в угарыце прыдумалі, што з ім найлепш рабіць, як з яго можна зрабіць алфавіт. Пісалі на гліняных таблічках. І другая рэч, якая вельмі важная для разумення Бібліі, апроч моўнай, гэта культурна-рэлігійная. Таму што там у Бібліі мы вельмі многа знаходзім тых спасылак, спрэчак з, там, скажем, з рэлігіяй Ваала, у негатыўным сэнсе. Бачым, што там штосьці, скажем, пророкі Яхве, ці пророк Яхве спрачаецца з пророкамі Ваала. І рэлігія, з якую весь час пастаянна, метадычна спрабуюць выкараніць юдэйскія пророкі. Гэта ввогуле адзін з асноўных сюжэтаў Бібліі. Юдэйскі пророк прыходзіць в Ізраіль і навяртае людзей у праўдзівую веру ў Бога Яхве. Яны навяртаюцца, а тады ідзе наступны пророк зноў навяртаць праўдзівую веру ў Бога Яхве. Яны навяртаюцца, а тады трэці ідзе навяртаць. Яны весь час рэгулярна, метадычна адпадаюць ад праўдзівай веры, вяртаючыся ў некую для іх звыклую, камфортную веру іншую. І вот гэтую звыклую, камфортную веру ўжо знутры яе расказвае угарыцкая літаратура. І вот гэта вельмі важна, што мы ўпершыню это адбылося у 30-е гады 20-го стагоддзя пачаліся гэтыя даследаванні, і ўпершыню мы сапраўды пабачылі, што гэтая рэлігія ўяўляла сабою, ці, скажем, это калі рэлігія, гэта умоўнае слово, тому што это звычайна больш, чым рэлігія, это вялікі міт, это вялікая канцэпцыя свету, это ввогуле сістэма каардынат, у якой існуе цывілізацыя. І гэтая сістэма каардынат вельмі цікава распавядаецца в гэтай багатай складанай угарыцкай літаратуры. І я в свой час могла, у меня ввогуле магчымы быў варыянт застацца ў угарыцкіх даследаваннях на ўсё жыццё. Быў такі у мяне шанец. Таму што гэта сапраўды зацягвае, это сапраўды вельмі цікава, і это вельмі цікавая літаратура, якая мяне просто ашаламіла ў свой час. Это Ваалавы цыкл. І для разумення Бібліі, адпаведна, вы уяўляеце сябе, наколькі гэта важна. То есть
Сапраўды ми обновляємо контекст. Ми розуміємо ввогуле ось у суході, так? Про що говорка у Біблії. Ну, і так ось, для чого ми тут згадуємо зараз з вами Охарит, тому що ми до його будемо там ще про його згадували, будемо згадувати ще, тим, що там це термін, Бене Іль або Бене Лім. Угорецкая мова консонантная, письменство консонантное, так, там тих агучок нема. Там, звичайно, коли вучиш мову, для того, щоб зрозуміти граматичні форми, треба вокалізувати слово, це натурально. Але для того, щоб його вокалізувати, треба зрозуміти граматичні форми. Ну, це от така була звичайна праця з перекладом угорецьких текстів. Ну, бачите, в принципі, те саме слово, так? Знаєте. Сустракаються кілька разів у літературі, так само у різних контекстах. І контекстах важних для розуміння, що таке Бене Ельйон, Бене Ілім або Бене Елогім у біблійній літературі. Есть как бы агульное разумение того, что это выраз, он просто идиоматичный выраз для позначения богов в их множности. То есть сыны Божии – это боги. И оно может так разуметься и в Библии. То есть это самое простое разумение, и лучше за все это самое логичное. Бо, скажімо, це наогул сімітська традиція казати сини чогось, діти чогось, як вираження цього чогось. Бене Адам, сини чоловічі, це просто люди. По-гебрайську. Тільки що контексти справді можуть бути різні. Як вони вот эту всю эту небесну супольність виражаються. Есть один раз еще есть третий вираз в угорецькій літературі, так само вельми важливо, особливо для Йова, і навіть для тексту, з яким ми з вами працюємо. Вот Бухор Бене Іль. Вот, до Бухор ще додається рада. Рада не просто боська рада, як звичайний термін, традиційний термін, а рада синів Божих. Рада або збор, може бути ще. Рада у сенсі колектив. І паралельно і колектив, і там, де відбуваються які рішення, приймаються, нечто обмірковується. Тому не може бути і так, і так. То есть в одном контексте есть так. Есть ще один варіант, ще один вираз, в європейській літературі зустрічається, але так само і у єврейській літературі, коли не Бухор Бене Іль, а Дур Бене Іль, або Ілім. Це значить коло. Коло синов Божих. Саме такий вираз. Це от як усе коло божества. То в гебрайській мові так само є це слово дур. Може локалізується як дур. І воно значить і дієслов є, і назовник є. Воно частей уживається у значенні покоління. Розне. Але воно починається, от головне базове значення – кола, або щось кругле. А від його ж це круження, перекулювання, там, от, революція у етимологічному значенні цього слова. Переворот. І від його в цьому же значенні покоління. Тобто, вот така от логіка. Вот это так само є в неї.
То есть это вот гэтыя варыянты, или альбо Илим, и альбо это Курбаны или Дурбаны, это все тое, так, где мы маем вот гэты ближайший семитский контекст, ближайших моваў. Вот. И вот глядите, калі вот мы сюда очень вернемся. Вот гэта, да, Ильон, это зразумела, что гэта одиночный лик, так? Вот калі мы гебрайские глядим библейные варианты, Бене Ильон это сыны Ильона, одного конкретно. Калі мы маем Илим и Элогим, альбо Га Элогим, мы можем это вот себе дозволить читать в одиночном лику и множном. То есть вы разумеете, для чего мы зараз всю эту мовный бэкграунд с вами робим? Мы зразумели увогуле сенс самого выразу. И поглядели, что это все, вот, это выраз, так само, это все неоднозначно может быть прочитано. Памятаем, что Элогим может быть прочитано в одиночном лику. Памятаем? Все памятуют, да? Все памятуют, что Элогим вот, у святарной традиции уживается у одиночном лику. То есть он уживается, это слово множного лику уживается с дієсловами одиночного лику третьей особы мужчинского рода. Вот у нас весь первый раздел на этом побудованы. Там головний дзейний герой, головний дзейник – это Элогим, який на початку створив ці розділів небо і землю, який весь час сказав, хай станеться тоє, ці хай відбудеться тоє, який зробив тоє, який послав тоє. І це весь час Елогім, який щось зробив. Апроч одного випадку, який так само нам сюди важливий. Значить, в принципі, ми можемо розуміти Елогім як одиночний лік. Чи можемо ми розуміти Елім як одиночний лік? Так само можемо. Так само можемо. Ми можемо розуміти це М як емфатичне. Не як показчик множного ліку, початок Ім, а як от, у гебрайській мові емфатичне кончатки частей, емфатичне зрозуміло слово, узмацняльне. Яны не радзей, а, скажем, в угарыцкай часто, в арамейской наогул вельмі часто. Вот это может вот так вот сбивать с толку, потому что вы можете это прочитать как множный лик, можете прочитать как эмфатичный кончаток. А у арамейской эмфатичный кончаток это наогул такие. Надзвичай поширенные речи. Так что, в принципе, все три варианты, коли хочете, можете прочитать как сыны Бога, а не сыны богов. Что змягчае вот эту ситуацию не монотеизму, так? Потому что сыны Бога, тогда их можно сапраўды, там можно шукать интерпретации. И менавіта гэтае прочитание стоит за усими позднейшими интерпретациями и позднейшими перекладами. Например, у Септуагінті, Септуагінт это який час? Третье стагоддзе. Третье стагоддзе до нашей эры. То есть, бачите, это же самый час другого храма. Это третье стагоддзе, это вельми поздний час. Все, это Септуагінт, это переклад на грецкую мову, самый ранний, третьего стагоддзя. От третьего и до першего. Все гэтыя варианты перекладены одним вариантом СУ. Это Бога в одиночном лику. То есть они все будут сыны Бога. Незалежно от того, чи тут был Илим, чи тут был Логим, чи тут был Ильон. Они перекладаются просто унификованно, как сыны одного Бога. То есть, значит, сказать, что это неправильно, нет, потому что можно теоретично, можно, мова в принципе дозволяє множний лік прочитати як одиночний у певних ситуаціях. Тобто, що здавалося б, от,
не повинно было бы быть, что повинно было бы как вот так написано, значит так и читать, а оказывается нет. Можно, в принципе, и так поглядеть. Вот. И тому яно будет надо отповедать Угарицкому, вот этому первому варианту Бене-Иль. І за гэтым будзе такая досыць прымальная канцэпцыя атаясамлівання адзінага унікальнага універсальнага Бога Яхве са старажытным Элем. То есть вялікіх праблем няма для інтэрпрэтацыі. Тады вот гэтыя пытанні здымаюцца. Але не все кантэксты дазваляюць прачытаць Элім і Элогім в адзіночным ліку біблійныя. То есть ёсць кантэксты, у якіх неадназначна павінны быць прачытаны ў множным ліку. І тады яны інтэрпрэтуюцца як зноў-такі гэтая самая рада альбо атачэнне Бога Яхве. Гэтыя Элім і Элогім. То есть яны вот тут у гэтым выпадку, калі это адзіночны лік, яны адназначна разумеюцца не як незалежныя існасці, а як некія вот гэтыя існасці шчыльна звязаныя са старажытным Элем, які атаясамлены з Яхве. Ясна гэта, так? Або тая самая сітуацыя, яны застаюцца ў множным ліку, але ператвараюцца вот у гэтае некае такое нябёснае атачэнне. Яхве таксама абсалютна ад яго залежнае, таксама з ім наўпрост звязанае. І тады яно будзе атаясамлівацца з Бене-Илім угарыцкім. Гэта як спрабавалі праінтэрпрэтаваць гэтую вельмі дзіўную фразу у раннім постбіблійным часе. Ну і зрэшты і пазней таксама. Хаця мы з вами паглядзім, што гэта можа быць неадназначна зусім. І яно, як мы ўжо казалі, больш за ўсё это гучыць проста ідыяматычна. У угарыцкай літаратуры гэта гучыць пастаянна. Там, скажем, сыны Эля, сыны Божыя, все абсалютна боствы маецца на ўвазе, што яны сыны Эля. Там той самы Баал, які галоўны персанаж вялікага цыклу літаратурнага. Ён вядома, што ён сын Дагана. Это абсолютно вядома, там весь час згадваць, ён называецца сынам Дагана пастаянна, але ён заўсёды завецца сын Эля. І ён сам, калі звяртаецца да Эля, калі ён нам вступае з ім у нейкія перамовы, ён кажа, я твой сын. І Эль будзе пра яго казаць, я твой сын. Эль будзе казаць на ўсіх багоў, мае сыны. Хаця у кожнага з гэтых сыноў Эля можа быць зусім свой іншы бацька. Гэта гучыць як зусім агульная з'ява для таго, каб пазнаць все багі, якія ёсць, яны все сыны Эля. І прычым яны сыны Эля, яны яшчэ таксама і сыны ягонай жонкі Ацерат. Такая не жонка, хутчэй ягоная жаночая частка. Ацерат, якая гэта слова когнітыўнае з Ашера, про якого таксама разгадували, Астарта, Іштар. Але гэта такая галоўнае жаночае боства. Не самае галоўнае ў сюжэтах, але самае, як і Эль, звычайна, у сюжэтах далёка не самае галоўнае. Але ён галоўны, як у тым беларускім міце пра стварэнне свету, кажа, ты хто? Кажа, Бог. А я тады хто? А ты над багамі Бог. Так вот и тут, что есть боги, а есть над богами Бог. Вот як это самое Эля, это самое Ацерат. И тогда они так само зовутся сыны Ацерат. И распораз, калі там гаворка ідзе про все боства, може називатися 70 сынов Ацерат. Просто. А 70, дзеля чаго 70? Потому что лічба вельмі прыгожая. Потому что это якраз вот гэта семірычная система. Якую мы потім маємо, ми з вами вже казали, що ми в Біблії маємо ту семітську семіричну, маємо вавилонську 60-ричну і маємо єгипетську 10-ричну. Що всі ці три системи ліку, вони в Біблії є.
Все, что и десятки есть, и 12-ки есть 60-річные, и семерки есть. Так вот, они там 70 богов тират, это угарецкий улюбленный термин. Вот, у месопотамский был бы 60. Либо это был там, хоча, так? Либо полню божества назвать, ну, в угареце 70. Так что они вот все боги сыны Еля. Это як бы вот такий вот агульний вираз. І там є нам тут зараз може зараз вот такий от є один вельми пригожий текст. Ён з тексту там такий вот эти перелік, релігійний текст, перелік ахвяроприношення. І от это кавалок повного тексту, вот я хочу прочитати. Хай ахвяра горить батьку божських синов. Хай ахвяра горить колу божських синов. Повні божських синов. То есть вот по сутности все, эти Бенеиль, это Др, Бенеиль. Все три варіанти. Божські сини, знову таки, от як богів сприймаю, то есть коло, повня це коли всі разом. Повниться, вся. Повний набор. І хай ахвяра горить. І от яно гучить батьку божських синов, ну, гучить подозрона, правда? А проч того варіанту, коли божські сини уже на вуха не гучить як батьковство і синовство. От коли у фразі «сини Божії» ви перестаєте чути батьковство синовство. Потому что это затертая фраза, она постоянная фраза, которую вы просто постоянно позначаете многих богов. И тогда вот это, когда вы хотите сказать «батька богов», то как не сказать «батька богов», все равно говорите «прихожая батька сынов Божьих». То есть вот это вот вираз, який звучить незграбно з такого літературного пункту гледження, але він показує вот эту справді затертость метафори «сини Божії». Що это може значить ну, просто вот Бог в множном лику, и все. Просто вот любые божские истоты, любые божества. Это все сыны Божии вот в этом тексте. Ну, вот. У грецької літератури так само. От ми, наприклад, маємо такі пригожі кавалок у цьому тексті про Ката. Там такая сестра-жонка Баала, Анат, войовничая богиня, привабливая Ката несмиротностью. Она ему обещает несмиротность. Она ему каже такую фразу, что он будет иметь так много годов у своим житті, як Баал, так много месяцев у своим житті, як сини Божії. Это стандартный прием, литературный параллелизм. Он вельми стандартный в грецкой литературе, вельми поширений у месопотамской литературы. У месопотамской литературы он может повторяться там до шмат разов, и он не отыгрывает такую функцию, как у грецкой и потом библейной. И вот у параллелизма, звичайно, двувірш, і у двувірші другий рядок повторяє перший, і там щось одно або два може помінятися. І воно, звичайно, повторяє у іншому варіанті те, що було сказано в першому вірші. І от поглядите, як тут. Вот стільки годов, стільки місяців, зрозуміло, що це для пригожості мови, як Баал, як сини Божії. Тобто вони ставляться у паралель Баал і Бенеиль. І у другому контексті Баал і Анат говорять, і він обіцяє їй розкрити таємниці. І там такі от кавалок, такі трохи фрагментарні, але він більш-менш так само обновляється. І от він каже, що я тобі відкрию тоє, чого сини Божії
не ведаюць, чаго збор ці рада зорная не разумее, чаго кола тых, што ў нябёсах, порядку не мае. Значит, что в этом контексте, вот поглядите, як адразу, сыны Божие ставятся в параллель со сбором зорок и с колом тых, что в небесах, колом усіх небесных. Бачите, як вони перетворяются в одно и то же. Значит, сыны Божие, они так само одразу ассоциируются с зорками, и вот эти слова, які кола, рада, уживаються вот в этих контекстах, і сапраўды постає вельми цельная картина, гэта боская рада, якая мае ў сабе поўне боства, якая ёй зорками одночасово заодно, так, при пэўным разглядзе, всіх можна до зорок занесці, якія ведаюць звычайна все, яны вот всеведныя, але вот як у гэтай сітуацыі пра Аката, про якую я казал, там, дзе яны несмяротныя, то есть яны несмяротныя, яны всеведныя, але тут Баал ведае больш, чым яны, тое, чаго нават яны не ведаюць. Значит, Баал там дзесьці яшчэ вышэйшы за іх, але кантэкст зразумелы, так, про сынов Божых, про што ідзе гаворка. То есть это сапраўды вот гэтыя небесныя істоты, асацыяваныя зоркамі, прычым сабраныя ўсе разам. И вот гэты вось сама гэтая вот у нас по-акадскому пухур читается, гэты збор альбо рада. Вельмі часты выраз, вот гэтая рада, яно ідзе альбо рада сыноў Божых, альбо просто рада Эля. Все ровно, но может быть и так, и так. И гэтая рада, вот згадайте у Йова, какую ситуацию мы маем. Там сыны Божие приходят якраз до Эля, до Яхве, вот у нашем тексте, так? И они приходят вот на эту самую раду. Причем настал день, коли они приходят. То есть это некий конкретный день, можно так вот сказать, приемный день, але это по сутности день, призначенный для сбора. И вот коли мы это с вами засвоим вельмі добра, мы тогда вельмі добра побачим, что же отбывается в якой ситуации, менавіта вот Бог дає дозвол на позбавление Йова от усіх радостей у життя. Вот сам по себе это вельмі важный термин. Як бы вот базовый термин, он возникает спочатку в Месопотамии, в адамовной литературе, и он зовется вот так вот Ухор-Илані. Боская рада. И вот эта боская рада, она расписывается лепш в месопотамской литературе, але она, то, что мы бачим в угарыцкой литературе, это практично то же самое, но просто сгадка ідзе на эту раду. И что это наогул такое? Это мы перекладаем як рада, альбо як збор, як хочеться, так? Это и нарада, и сход, и место, где сошлись, то есть все разом. И то, и то, и то. І, звичайно, от як відбувається ця рада, там посідження там ніколи не розказують, але завжди є той, хто старшинствує у раді. І старшинствує у раді от якраз той над богами Бог. Тобто у ситуації акадської літератури це, звичайно, Анну, Бог неба. Вот это у нашем этом самом головном акадском эпосе про створение Нума и Лиш, там, где вот Мардук, отважный бог Вавилонский, выходит на змагання с хаосом, его у вынику перемагая, и у вынику перемоги створая сусвет, и человека заодно створая. То есть все отбывается вот в этом сюжете. И все решения принимаются на Ухор-Илані, там, где Анну старшинствує и дає згоду. Вот. В угарыцкой литературе на раді завсёды старшинствує Ель. І у тих текстах, у яких Баал, от як головний персонаж, як уладар світу, коли треба підкреслити, наколькі він уладар світу, то буде сказано, що він стоїть праворуч Еля, або стоїть при троні Еля. Тобто всі знаходяться там, остатні сини Елеві, де попало, там вони топляться,
А самы важны сярод іх, от ён пры самым тым, хто старшынствуе. І мы тых тэкстаў вельмі многа маем сапраўды з гэтай акадскай літаратуры, там, дзе Іштар, напрыклад, она такая важная, такая гордая, яна уладарка неба і зямлі, яна каралева сусвету, і яна стаіць на боскай радзе, яна стаіць пры троне Ану. То есть та самая ситуация. Значит, вот самый вот у Что? Как и помощные. Не, там оно может быть по-розному. Там асабліва з гэтым справа-лева, там вот у гарэцкай літаратуры, там вот я, калі там трэба кагосьці стрымаць, там вот схапілі яго за правую руку, схапілі яго за левую руку, уже што вот зусім яго схапілі, да? Там Анат хапае за правую руку, там Шапаш хапае за левую руку. У гарэцкай літаратуры сонца — это жаночае боства. Это адзіны прыклад, які мы ведаем. Наогул, потому што гэта абсалютна семіцкая літаратура, абсалютна вось тыя самыя гісторыі, тыя самыя сюжэты, але ва ўсіх семіцкіх і несеміцкіх культурах сонца — это мужчынскае боства, а ва гарэцкай літаратуры сонца — это жаночае боства. Пры тым, што функцыі тыя самыя застаюцца. Вот, цікава, так там вот она разам з Анат хапае героя. Такім чынам, вот гэтае пагурыланне — гэта такі ввогуле абсалютна базавы тэрмін гэтага ўсяго боства. Гэта нават, ведаеце, вот па самым вялікім рахунку, калі разумець, што гэта такое, это просто вот менавіта поўня боства. Это все багі, якія ёсць. Яны нейкім чынам, яны аўтаматычна ўтвараюць вот гэтую боскую раду. То есть боская рада, они могут, ясно, что они могут на яе збірацца, там, где некие там декреты будут проголошены, ці некие там пачаток войны прыняты, ці што-небудзь яшчэ прынятыя. Але ў прынцыпе яны ёсць гэтай радой. Вот. І вот так само там, дзе так ізноў-такі вот з месапатамскай літаратуры мы лепш эту всю ситуацию ведаем, напрыклад, абсалютна зразумела, што багі смерці, багі падзем'я, ці вот багі хаосу, яны не ўваходзяць у боскую раду. Яны як бы процістаяць гэтай боскай радзе. Нават калі яны не варагуюць з ёю, яны все роўна там не знаходзяцца. Там вот самыя слаўныя гісторыі, самыя вядомыя міты, вот такія вы лёгка можаце знайсці, вядомыя вельмі гісторыі. Там, напрыклад, пра сыход Інаны альбо Іштару, ты ў падземлі да Ерашкігалы. Там пачынаюцца гісторыі з таго, што вот там штосьці адбылося на боскай радзе і дзялілі, напрыклад, некі пірог. Ну, был асноўны занятак багоў на боскай радзе і ввогуле асноўны занятак багоў у літаратуры і акадскай, і гарэцкай, яны ядуць і п'юць. П'юць, гуляюць і весяляцца. Это асноўна, чым багі павінны быць заняты. Вот калі багі занятыя ежу і пітвом і весельем, все тады ў парадку, тады все ладу свеце, все ідзе сваім ходам. А калі ўжо штосьці збіваецца, тады ўжо так, тады трагедыя. І ў хетыйскай літаратуры там тое самае мы маем. Маем такія вельмі цікавыя сітуацыі, калі ўжо зусім голад на зямлі, калі ўжо там гэты кліматычны бог Атыліпіну, там галоўны персонаж, сышоў, знік, забраў з сабою, все, весь дабрабыт, все, і там уже люди гінуць, жывёлы гінуць, там цяжарныя не могуць разрадзіцца, они цяжарныя не могуць цяжарыць, там уже дыхаць немагчыма, там невядома, што ідзе, багі збіраюцца там на сваю раду, ядуць і не могуць наесціся, п'юць і не могуць напіцца. То есть яны па-ранейшаму ядуць і п'юць, але радасці ад гэтага няма, і тады бацька гэтага Атыліпіну раптам соображае, што яго няма. Што майго сына няма, значыць, это вот ён штосьці нарабіў. То есть катастрофа прыйшла, а і катастрофа прыходзіць, што багі не могуць наесціся і напіцца. Это значит, это уже все, это уже зусім конец всему. Вот. И вот тут вот у гэтай ситуации, где Ерашкігалы, акадскага міта, акадскі, ну, это сумерскі міт, але он пераказваецца в акадскай літаратуры, где багі штосьці вот там они добра падзялілі гэты пірог, а ну трэба же этой каралеве падзем'я перадаць, а то пакрыўдзіцца, будзе бяда. І вот потому что яна не прысутная, яе на радзе быць не можа. Але і праблема паўстае, як і перадаць той пірог, і як увогуле патрапіць туды, дзе няма гэтых вот адносінаў з астатнім светам. Ну і там уже разгортваецца далей вся гісторыя.
От у той історії там якраз Нергала туди посилають. Але головна задача – це передати її пірог від Боської ради. Тобто в Боську раду виходять усі апроч. От відповідно в угорицькій літературі, там, де Баалова історія, там сам сюжет – це змагання Баала за уладарення світом. Тобто Баал повинен уладарити світом, особливо з пункту гледження світу і з пункту гледження людей в цьому світі. Тому що Баал клопотиться человеком, Баал, люди вовремя зовутся натовпами Баала. То есть люди это зовсім, это Бааловая забава, остальным богам это зовсім не цікаво, и Баал клопотится тем, как эти поры году менялись у своем часе, как была гармония, как было спокойно, как был лад во всем, вот это то, чим він займається. Але роздавати право бути або не бути королем може тільки Ель, той, хто над богами Бог. И вот Эль, вся завязка с того, что Эль отдает это королевство не Баалу, а отдает Мору. Ям его звать, так? Ям-Нагар, Мора-Рака. И Калибосская рада, это мертвая, Яма там нема знов-таки, потому что Ям это бог хаосу, и он не бог космосу. Это бог вот этого турбулентного мора, якое уявляє собою, персоніфікує собою розбурення, деструктивну силу. Тобто це те, що ось воно у будь-який момент все існуюче може знищитися. Тобто весь космос може просто ось які там остатні боги акуратно відбудовуються, і він приходить і просто його так от одною хвалею цунамі все це знищає. І він на раді не присутний. Він посилає там своїх на раду своїх амбасадорів, так, таких гонцов, які приходять і його промову передають раді гордій. І рада там вся від одної тієї промови боги ховають голови у колені. Так їм страшно робиться. Один там Баал гордий постає. І потім у Баала, коли Баал нарешті перемагає Яма, у його повстає новий суперник – це смерть. Вельми страшний, бридкий Бог, який так само не виходить у раду богів. І от цей от Бог смерті, який там Баал каже, що я то одною губою проколкну зорки, другою губою захоплю підземні, який просто може знову в одному моменті просто зжерти весь цей існуючий світ. А Баалу виходить у раду. Тобто, відповідно, зрозуміло, що таке рада, так? В раду виходять всі боги, а проч от богов хаосу, богов деструкції, збурення або смерті. Вони, так як і Решкігала у месопотамському варіанті, як море і смерть у угорицькому варіанті, їх там нема. А останні всі там. Вот таким чином, это по Илане, это просто это вот все божество у своїм повному складі. І це те, що ми якраз бачимо так само у біблійній ситуації. І Баал, от коли постає докладно цей вираз, рада синов Божих, это Баал скардится вот в этой же истории, скардится, что эта рада наплевала на его. Что посярод рады, там вот такие выраз, что они наплевали на его посярод рады сынов Божих. То есть, мається на увазі под этими сынами Божими, мається на увазі видовочно просто это все божество. То есть, что сказать вот это, что рада богов, что сказать рада сынов Божих, это будет эквивалент одному. Будет, в принципе, той самый выраз. От ще один видається такожний текст, так само вельми цікавий, текст з Каратека. Там королевский проклен. Король зробив записи, які повинні знаходитися там, де вони знаходяться, а виносять їх нельга. Вот это та ситуация, мы вот уже у нашем контексте сустракаем несколько разов.
Памятаеце надпіс на Ефрасінівым крыжы, што хто ён не павінен выносіцца з манастыра, калі яго хто вынесеце, то будзе там монахиня ці біскуп, то праклён свой Святой Троіцы на яго, і такія вот страшныя праклёны самымі вышэйшымі боствамі. Падобную сітуацыю мы бачым на Александрыйскім кодексе, дзе напісана таксама на палях надпіс, там дзе адзін з самых лепшых тэкстаў новага запавету 5 стагоддзя, дзе напісана, што ён прывязаны да патрыаршай келлі в Александрыйскай крэпасці, і калі хто яе вынесе, і зноў пачынаюцца вот праклёны ўсімі вышэйшымі істотамі. І вот тут вот цікавы гэта каралеўскі праклён, то есть калі хто-небудзь вынесе гэтыя запісы, то ён будзе пракляты Баалам Шаменам, Элем, творцам зямлі, вечным сонцам і ўсім колам боскіх сыноў. То есть пералік які ідзе, так? Спачатку Баал, от 3 вылучаюцца асобна, тады Эль, творца зямлі, спачатку рэальны кіраўнік, а потым верхоўны кіраўнік, тады это высокае сонца, вечнае сонца, таксама вельмі важнае боства, і ўсім колам боскіх сыноў будзе пракляты той, хто зробіць такую вяку. І такім чынам зноў гэтая паралель ставіць сыноў Божых у кантэкст просто ўсё паўнігоства. Дасюль, што зразумела? Якія-небудзь пытанні тут яшчэ ёсць? У меня питание. Израиль отпадает в эту миф Баала? Или не Баала? Так, это, бачите, это такая, яна яшчэ, это религия, вельмі шчыльна, это не просто, что таки, это не религия. Религия – это частка гэтага, это частка светабачання. То есть религия – это одно з выражэнняў светабачання. Але яно яшчэ таксама вельмі шчыльна звязана з агрикультурным циклем. То есть поклоняются Баалу, потому что все это циклично, отвечает за цикличность. Так, але там не толькі Баал, это весь комплекс. Это зразумела. Это зразумела. І, конечно, вот глядзіце, калі вот мы таксама ўжо вельмі много разоў про гэта казалі, чым адрозніваецца Ізраіль ад Юдэі, напрыклад, да? То есть Ізраіль нізінны і аседлы і агрикультурны. Ізраіль абрабляе зямлю. Ізраіль жыве ў гарадах і паселішчах, якія прывязаныя да зямлі. А Юдэя горная, намадная, і яны не зямлю абрабляюць, а скот ганяюць. Яны пераганяюць скот з месца на месца. Яны жывуць у намётах, ізраільцяне жывуць у пабудаваных з мясцовага матэрыялу дамах. І, адпаведна, тыя, што падарожнічаюць, вот гэтыя вандроўныя, качэўныя, намадныя людзі, это намаднае племя, нясуць в сабе вот вельмі цвёрда, з нейкіх прычынаў нашмат лягчэй несці гэтую веру ў адзінага Бога Яхве. Што вельмі цяжка даецца Ізраілю, які сядзіць на зямлі, які абрабляе гэтую зямлю, які залежыць ад усіх цыкляў, ад усіх, адпаведна, ён звязаны з усімі зоркамі, якія асацыююцца з багамі, і звязаны з усімі астранамічнымі з'явамі і з усімі салярнымі з'явамі, якія вельмі добра, вельмі глыбока, там тысячы гадоў да іх, впісаныя ў іхную светабудову. І таму вот гэтае разуменне Баала ў кантэксце, па ўсім гэтым, скажем так, усходне-міжземнаморскім кантэксце, это натуральная з'ява для гэтай зямлі. Таму, калі ім зноў прыходзіць прарок і зноў навяртае у праўдзівую веру адзінага Бога, яны навяртаюцца, праходзіць нейкі час, і зноў трэба навяртаць. І это рэгулярны працэс пастаяннага навяртання Ізраіля, аж пакуль Ізраіль не зваёўваецца Асірыяй і не знікае з аблічча мапаў зямлі і ўсё. Так? Ёсць тут яшчэ адзін момант, які будзе нам вельмі важны для разумення ўжо біблійных сітуацыяў. Ён паўстае таксама ў гарэцкай літаратуры. Ён не паўстае ў акадскай літаратуры, ці прынамсі невыразна. Што яшчэ робіць Эль для сваіх усіх сыноў?
апроч того, что он кируе процессами. Сам по себе Эль не вблытывается в процесс. И вот уявите себе, что с пункту гледжання Эля света може кіраваць хоть ям, мора, хоть Баал, хоть створення, хоть разбурення. Так? Хоть стваральная сила, хоть разбуральная сила може бути основною в этом свете. Элю и то здається добрым, и то здається добрым. И то може бути, и то може бути. А при этом проявляє такі вельми теплі почуття і до одного, і до другого. І тому, якби от всі останні боги, вони в відрізняні від Еля, вони вельми активні. Їм треба весь час щось робити, і їм треба обов'язково маніпулювати з Елем, щоб притягнути його на свій пункт гледжання. І то, чим надзвичай активно займається і Баал, і вот эта його сестра, жонка Анат. Це вельми важливо. Вона там погрожає Елю, там приходить до його, там починає йому гнівні промови казати, обіцяє, що там його сивая борода кривою потече. От, на що він так завсюди поблажливий, відказує їй що-небудь доброзичливо, поблажливо, вона його не полохає, хоч вельми старається. І у виніку Ель менавіта обіщає Баала королем, з цього моменту Баал може кривати світ. Без этого нет. І гэта вот, ну, это как бы одна історія. Але там тих текстів самих вельми много, які дають різними фрагментами дають эту огульну картину. І у этой картині постає, що Ель, апроч іншого, він усім своїм синам дає вот такі терміни порції, їх порції. От як той самий пирог, так? Тільки що гэта пирог, некий абсолютно огульний космічний пирог. І гэтая порція може бути зв'язана найчастей за сферою впливу того, кому гэтая порція дадена. Ель дає ту порцію. І от коли, скажем, от люди, наприклад, от в угарицькій традиції, це абсолютно конкретна порція Баала. Тобто вона там не зрозуміла, ці хто-небудь увогуле претендував на ту порцію з інших богів, може ніхто і не претендував, але це Баалова з'ява. Ну, і от гэту раздачу порцій ми потім в Одгулі, гэтай раздачі порцій, раздачі сфера уплыву вельми добре бачимо у біблійній літературі. Тільки знов-таки ми її лепше розуміємо, коли ми глядимо на її у своєму контексті. Ну що, давайте тоді займемося Біблією. Можемо рухатися, так? Коли нас навакольної літератури зрозуміло. Давайте от ми якраз з гэтага пачнем, з найстаражитнішого тексту, до Другозаконня 32:8. Давайте все знаходимо. Гэта якраз вельмі важны для нас текст. Калі ми паспрабуем рэканструяваць яго старажытны текст. Читайте, пожалуйста, кто большой, не тормозим. Другозаконие 32:8. Когда Всевышний давал уделы народам и расселял сынов человеческих, когда поставил пределы народов по числу сынов Израиля. Значит, Всевышний, это отповедно у нас кто? Обновляем оригинал. Это Эльон. Так, это вот, треба вот так его писать, потому что как бы не подумали, что там алиф напереди, там напереди айн. То есть, глядите, Эльон повстає у функции того, кто дає наділи. Прочитайте еще раз. Вот еще раз, вельми важливо. Значит, есть Эльон. Так? Еще раз. Давайте еще раз читаем. Еще раз читаем. Когда Всевышний давал уделы народам и расселял сынов человеческих, Так. тогда поставил пределы народов по числу сынов Израиля. Глядите. Значить, там повстає Бене Адам спочатку, так? Які йдуть в паралелі з Бене у тим варіанті, який до нас дійшов Масарецьким, Ізраїл, Бене Ізраїл, сини Ізраїля. У самому старожитному варіанті це було Бене Елоїм.
Гэты варыянт мы знаходзім у другазаконні, у кнізе другазаконня у Кумране. Кумранскія манускрипты нашмат старэйшыя за все астатнія. Хаця яны таксама вельмі познія. Якого часу кумранскія манускрипты, хто памятае? Мёртвае мора, кропкі мёртвага мора. Якого яны часу? Ніхто не памятае. Яны то самае часу, што і Септуагінта. Самыя старыя з вялікі скрутак Ісаі, гэта 3 стагоддзя, астатнія другое першае. Пераважна першае. Это дакладна як Септуагінта. Это вот гэты самы час, это самыя вот апошнія пару стагоддзяў до нашай эры. Это кумранскі час. Масарэцкія тэксты, якія мы маем, па якіх мы вывучаем Біблію, захоўваюць часам традыцыю старэйшую за кумранскую, але самыя старажытныя тэксты гэта 10-11 стагоддзя нашай эры. Уявляеце сабе розніцу, так? Это про які ви кажете? Про рэальныя фізічныя манускрипты гебрайскай Бібліі. Самыя старажытныя, якія мы маем, гэта кумранскія. Яны все роўна познія. Таму што гэта, бачыце, это все роўна, вот у вас, скажем, у вас тэкст першае стагоддзя да нашай эры. Тэкст, які быў напісаны, скажем, у 6 стагоддзі да нашай эры. То есть у вас уже 5 стагоддзяў, паўтысячагоддзя, паміж імі розніца ёсць. Паміж біблійскім і кумранскім. Паміж стварэннем гэтага тэксту і бліжэйшым фізічным манускрыптам, які мы можам пачытаць. За гэтыя паўтысячагоддзі змены маглі адбыцца, зразумела, правда? Кумранскія тэксты – это самыя старажытныя, якія мы маем. Тэксты, з якімі мы працуем, яны пазнейшыя. І мы з вами маем у аднаўленні гебрайскіх тэкстаў 3 асноўныя крыніцы. То вот гэтыя масарэцкія тэксты. Это 10-11, асабліва 12 стагоддзя нашай эры, якія вельмі вот такія для нас аснова ввогуле. Все, што мы чытаем па масарэцкіх тэкстах. Гэта Кумран і гэта Септуагінта. Септуагінта таго самага часу, што Кумран, але бліжэйшыя манускрипты нашмат пазнейшыя. Самы ранні это Сінайскі кодекс 4 стагоддзя нашай эры. Самый ранний тэкст Септуагінта, які мы маем, поўны. Септуагінта і Кумран аднаго часу, але Септуагінту мы яшчэ там шукаем, так як гэта грэцкі пераклад, мы ў гэтым грэцкім перакладзе шукаем гебрайскі тэкст, які стаяў за гэтым перакладам. І калі мы з вами даследуем, мы маем сітуацыі, глядзіце, калі Септуагінта разам з Кумранам ідуць супраць масарэцкага тэксту. Вот гэта якраз тая сітуацыя. Вот гэтая. У масарэцкім тэксце мы маем Бене Ізраэл, у Кумране і у Септуагінце. У Септуагінце мы маем СУ Божие, у Кумране мы маем Елогім. Адпаведна, яны разам ідуць супраць гэтага тэксту. У нас ёсць сітуацыя, калі Септуагінта асобна, а масарэцкі і кумранскі разам. Так, розныя бываюць камбінацыі. Вот гэта вот тая сітуацыя, калі мы мяркуем, што Бене Ізраэл гэта пазнейшае развіццё тэмы вот у рэчышчы тых разважанняў, пра якія я вам казала на пачатку. Спроба прымірыць канцэпцыю Бене Елогім з адным Богом. І яна развіваецца аж ну такім чынам. Зараз таксама крышачку больш падрабязна паглядзім, каб вы зразумелі, што адбываецца тут. То есть, па сутнасці, вот якая тут сама за гэтым стаіць гісторыя. Калі Эльён раздзеліць народы і тэрыторыі паводле ліку сыноў Елогіма. Паводле ліку бостваў, скажем так, спростим тэкст. Значит, вот погодите, вот тая вот угарыцкая гісторыя, про якую я вам казала, яна зараз повторяется тут. Эльён раздае
Толькі раздае не проста сферы ўлады, так? Не проста там раздае, ты там вот па гэтых зорках будзеш хадзіць, а ты па гэтых зорках будзеш хадзіць, як мы мінулы раз сказалі, што у выніку шатан аказваецца той, хто ходзіць па зямлі. Адрозненне ад усіх астатніх, якія ходзяць в іншых сферах. Так? У гэтай сітуацыі ёсць, вот паглядзіце, поўная паралель праводзіцца, адпаведнасць, выбудоўваецца дакладная адпаведнасць паміж колькасцю бостваў і колькасцю народаў зямных. Колькі народаў, столькі трэба будзе боству, і наадварот, колькі бостваў, столькі народу. І пры гэтым ім раздаюцца тэрыторыі. Значыць, з пункту гледжання народу, у кожнага народа ёсць свая тэрыторыя і сваё боства, свой сын Божий. З пункту гледжання сыноў Божых, у кожнага сына Божага ёсць пад ягонай уладаю, пад ягонай апекаю, пад ягоным кіраўніцтвам свой народ со сваёй тэрыторыяй. То есть просты адпаведнік. Тут падрабязнасці нам тут не расказваюцца, можа быць сапраўды сітуацыя, што, як мы бачым у Сумеры, калі там у аднаго горада 2 апекуны, альбо 1 апекун на 2 гарады. Можа быць так, але галоўная агульная схема вельмі простая, 1 на 1. Кожнаму Богу свой народ со сваёй тэрыторыяй. І вот гэта вот дакладна тая гісторыя, якая ў гэтым другазаконні 32.8 расказваецца. Што з ёй адбываецца? Значыць, глядзіце, як паступова. І што атрымліваецца ў выніку? Яхве з рук Эльёна атрымлівае Ізраіль. То есть Ізраіль – гэта порцыя Яхве. Вось як. У той час, як усе іншыя багі з той самай крыніцы атрымліваюць кожны свой народ. А Яхве дастаецца Ізраіль. То есть гэта вот вельмі простая схема. І вот з цягам часу і развіццём багаслоўя Яхве, па-першае, замяняе сабою Ільёна. Мы маем тэксты, потым вот мы зараз паглядзім, тэксты, дзе Яхве робіць тое самае. Яхве раздае порцыі ўжо іншым багам. То есть не Ільён, а Яхве. Яхве асацыюецца з Ільёнам. То есть вот у гэтым тэксце, вот у гэтай гісторыі, тут все вельмі дакладна. Так? Ёсць Ільён вышэйшы, ёсць все астатнія, сярод якіх Яхве. Кожны атрымлівае сваё, Яхве атрымлівае Ізраіль. Што мы маем потым далей? Яхве і ёсць гэты Ільён, які все ўсім раздае. Што мы маем потым з гэтага, што вынікае? Што Яхве раздае долю іншым народам па мадэлі Ізраіля. Атрымліваецца нейкая іерархія? Іерархія мяняецца радыкальна. Іерархія мяняецца радыкальна. Атрымліваецца, што адносіны Яхве і Ізраіль робяцца мадэллю для ўсіх астатніх. Все астатнія Беней Элогім просто адлятаюць, адмятаюцца, іх ужо больш няма. І у нас, і тое, што з чым гэты тэкст выйшаў у канцы, як мы яго маем у гэтай ўжо масарэцкай традыцыі, пакое, што народы падзеленыя па колькасці сыноў Ізраіля. І прычым у такім прачытанні пад Ільёнам ужо маецца новая заява. Jūs бачыце, што тут адбылося, так? Вот глядзіце, як яно вот гэты сюжэт развіваецца. Там, значыць, яшчэ вот мы зараз паглядзім. Пазней у гэтай вот у біблійнай традыцыі вот той, хто адказвае за народ з яго тэрыторыі, для іх завецца словом цар.
Причому, бачите, знову, як минулий раз ми про це казали, то не самых, а син. Тому ми ставимо на Т з рисочку. Какую? Як натиск. Ну, что это сильное решение. Сар, коли мы перекладаем сар, мы его вельми много перекладаем, и перекладаем к кшталту князь, ці там, у нашей мове так особливо этих и титульных слов-то не так много. Потому что это не уладарно просто, але это худшее той, хто має посаду, худшее посада. Так вот сказать уладар, это просто уладар. А это вот як вот той, у кого вот тут менавіта посада. Значит, вот князь тут буде добре слово, але князь мається на увазі той, хто за це відказний. І от якраз вот гэта той Син Божий, який отримлює народ, він для цього народу якраз вот гэтым князем і з'являється. От поглядзіце, як яно вельмі цікава. Гэта гісторыя, напрыклад, у кнізе пророка Данілы 10, там будет два ковалочки, 13 и 20-21. Я напишу, что значит кузенька. Значит, не читайте одразу. Я тут добре, как бы в разных перекладах еще промучала. Читайте, коли ласка. Но князь царства Персидского стоял против меня 21 Вот князь, вот глядите одразу, чуете? Князь этого царства персидского, это не персидский король. Бо у кожного, у персов король есть. Там говорка, там говорить, вот, у даденной ситуации, во всем этом контексте, вот зараз он говорит Данила, не Данила, а той, хто його зустрів. Значить, його зустракає некая абсолютно небесна істота, що він там аж падає, валиться, йому там робиться страшно, і то його сутяшає, супокоює, і от він йому той, хто його зустрів, який там виглядає як топаз, як некий незвичайний камінь, можете там почитати некілька попередніх віршів, але зараз ми не будемо читати. І він йому говорить от про якраз про ці порції. І от цей князь, це вот для бачите, тут переклад князь. Переклад може бути інший. Це як уже перекладчик вибере, так і зробиться. Але там якраз взяти цар. І от бачите, що князь этого царства персидського, коли там слово царство, відповідно царство керівник цар. Так? Коли королевство, то король. А это не княжество, и это вот менавито это цар. Читайте далее. Стоял против меня 21 день. Так. Но вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне. Михал один из первых князей. Неведомо чьих, неведомо яких, але один из первых, это Михал, это уже абсолютно такая божеская сила. Так? Угу. Пришел помочь мне, и я остался там при царях персидских. Так. И потом еще 20-21. Нет, тут же, что в этом вере, в 10 разделе, только верши 20-21. Угу. И он сказал: знаешь ли, для чего я пришел к тебе? Теперь я возвращаюсь, чтобы бороться с князем персидским. Но когда я выйду, то вот придет князь Греции. Впрочем, я возвещу тебе, что я начертано в истинном Писании, и нет никого, кто поддерживал бы меня в том, кроме Михаила, князя вашего. Вот. Ваш князь в этом контексте, это Михаил. И у него есть имя, потому что это имя такое вельми гучное. Михаэль, так? Это «Хто я Бог», литерально. Якое интерпретуется альбо с питальником, альбо без питальника. «Хто ж як Бог», вот такое вот скликание. Альбо той, «Хто як Бог». Это сам Михаэль. И князь грецкий, князь персидский не называются по именах, их имена нам не важны, але яны вот здесь вот выходят в некое змагание. То есть это вот та ситуация. Подобная концепция, поглядите так само, коли ласка, книга Суддзів 11.24.
Пробачте, ви маєте на увазі, що ви сини Божі. Яны не называются тут так. Вы поглядите, як воно вдумається. В одних текстах яны так, у других текстах яны не так. Яны не называються синами Божими. Але ви, коли ви от все, що ми попередньо казали, побачили як систему, то ви тоді бачите, ви тоді вельми легко читаєте ці вірші. Про кого йде говорка. Тобто говорка йде про некие не чоловічні істоти. Виразним. Як і той самий Михаэль. Так? Той, хто як Бог. Знайдите Судьи 11:24, там подобная картина. Ну, в сенсі, подобная концепция. Ці не ўсё тое, што даў табе Бог твой Хамус, во ўласнасць павінны табе належаць па праву. А што Господь Бог наш пераможца. Глядите, Господь Бог, прочитаем, як оно будет, Яхве Элогим. Так? Як даў нам, мы маем ва ўласнасць. Вось. То есть, что мы тут маем? Маем Яхве, які раздае народам гэтую уласнасць. Вот якраз тое, про што мы казалі раней. То есть гэта вот уже трансформацыя гэтага канцэпта. Не Яхве атрымлівае сваю порцыю з рук Эльёна, Яхве гэта раздае народу. Что вам, поглядите, что вам дал Бог ваш, и что дае Бог наш, Яхве Элогим. Ваш Бог вам дал свое, наш Бог нам дае свое. То есть так само вельми ясно, кто от кого залежит. Кто Имя как же тут Хамус? Да. Их Да. Бог. Ваш Бог. Ваш Бог дал вам, а ваш Хамос дал вам ваше, наш Яхве дал нам наше. Хімуш, так. Ну, хімуш і ёсць. Ось. Ёсць таксама, і от паглядзіце, гэтыя адносіны на народ-бог, народ-боства, хутчэй так сказаць, у кожнага народу сваё боства, оно сустракаецца таксама і ў іншых кантэкстах у Бібліі, і таксама там будзе Яхве замест Эльёна. Может быть, напрыклад, можем нават прапусціць, не чытаць, час уже бяжыць, у Другозаконні ёсць, дзе там будут не все военные будут называться, але просто уже все силы небесные. То есть заместо сыны Божии это будут все силы небесные. Вот. И, значит, отбывается то, что Эльон никуда не пропадает, але ператвараецца у эпитет Яхве. То есть не так, як яно вот на початку вучыць, что той, хто над Яхве и остатнімі, а гэта просто тады уже Яхве Эльон, адпаведна, вот Эльон интерпретуецца уже як найвышэйшы, Яхве той, хто найвышэйшы сярод багоў. То есть вот гэта робіцца гэты крок. То есть и Эльон ператвараецца просто в эпитет. И таму, зразумела, гэта прыводзіць да вот гэтай вот сітуацыі з апошняй версіяй Другозаконня 32:8. Так? Что Эльон гэта уже просто синоним Яхве. Вот, и адпаведна ён менавіта раздае порции, ну, и так далее. А теперь поглядите, коли ласка, Псальм 82, да, вот, важный вельми кавалок, его в ogóle можно наводить, было бы и весь прочитать. Это 82, у кого российская цесемуха 81, наверное, будет. Что будет минус 1? Там, где вот это, глядите, где мы тут написали, вот, 82,6, это там загадываются БН, уласно кажучи, але сам псалм вельми характерний, він вельми показальний. У вас буде 82. Читайте, коли знайшли, будь ласка. Да сказал бы боги и сыны Всевышнего, все вы, но вы умрете, как человек, и пойдете, как всякий из князей. Угу. А прочитайте от початку.
в Google, это ви прочитали зараз конкретно, це 6. Але у гэтым 6 так само зверніть увагу. Ви усі боги, сини Еля Еліона, літерально. Эль Эльон – это перекласть его Богом наивысшим, это уже зробить как бы интерпретацию, так? Потому что Эль Эльон – это персонаж. Вы все, кто тут есть, починається весь, почитайте, то маленький весь это писали, прочитайте весь. Бог поднимается на Божьем сходе, Вот. посеред богов проводит суд. Вось. То есть он поднимается на этой божской раде, где они все собрались, боги, и судить среди их. Ну, Доколь будете судить несправедливо и принимать обличие грешников. так. Судите несчастного и сироту, оправдывайте пригнеченного и бедного. Вырывайте бедного и вызволяйте несчастного с руки грешника. Яны не ведаюць, не разумеюць, ходзяць у цемры, захистаются усе основы земные. И сказал: вы все боги и сыны Узвышнего. Вот Узвышнего это Элохим. Это Эльон. Эльон? Это Эльон. Это вот это самый Эльон, где он у нас тут вот. Вот он. А лишь вы помрате, як люди, и прыйдете в занепад, як один с князем. Повстань, Боже, суди землю. Все, да, ну тут уже достатково, в принципе, зрозуміло. То есть тут мы в этом самі ми повний набор бачимо. Що там відбувається? Яхве промовляє до усіх синов Божих на Божській раді, кажучи їм, що ви всі сини Елі Еліона. І ён выражае агульную думку, што само собой зразумела, калі вы сыны Эля Эльона, вы адказваеце за гэты свет. То есть, як бы это тое, што у падмурку гэтага тэксту. Это агульная думка, агульнае меркаванне. І ён падзяляе гэтае меркаванне, і ён пачынае гэтае меркаванне разбураць, што вы сваім нявествам, сваёй цемраю інтэлектуальнай, неведаннем привели свет до заняпаду. Так, один пункт. И другой пункт. Вы все будете зрынутые с этой вашей посады. Не на землю, просто с этой посады. Все вы, вот князи это все сары, все вы полетите. Потому что вы неправильно обыходзіліся со своей уладою, вы неправильно кіравалі светом, свет пришел у вельмі кепскі стан праз ваше неправильное кіраванне. З гэтага вынікае, что Яхве робіцца адзіным, як бы так, спадкаемцам, спадчыннікам усіх гэтых сыноў Божых. Яны зрынаюцца со сваёй несмяротнай уладарнай пасады у неуладарную і смяротную, яны перастаюць быць тым, кім яны былі, а все, што яны рабілі, робіць Яхве. Ён ператвараецца на вачах у адзінага таго, хто адказны за свет і за ўсе народы. Якраз вот у гэтай гісторыі. Это ўвогуле вельмі важны тэкст. Так? І адпаведна, ён кіраўнік усяго свету і кіраўнік усіх народаў, дзе раней былі розныя у кожнага народа свой цар. Это уже все было неправильно, все, но яны не справились со своей задачей, значит, Яхве теперь будет эту задачу выполнять. А до этого моменту и надалее. Поглядите, коли ласка, вот мы это до этого мы дать позднее крышечку дойдем. Вось як у гэтым у другозаконні 32:8 там гэтае Бене Элогим дзесьці над Яхве разом з Яхве. І ён становіцца з імі ўровень і становіцца вышэйшым. Вот у гэтым псальме 82, в принципе, то самое адбываецца. Так? Сама гэтая функція астатніх нівелюецца, і функція Яхве вырастае вельмі высока.
От давайте згадаємо відомі нам вельми тексти, де відбувається щось от, де такое дивне, де по-іншому обігрується ця реч. У книзі роду 3.22 наприкінці історії саду знову йде гульня боскості і чоловіцькості. Прочитайте 22 вірш. Потом сказал Господь Бог: Сказав Ягве Елогім, так? Угу. І що він сказав? «Вось же человек стався, як один з нас». Як один з нас. Чоловік стався як один з нас. З нас це з кого? Хто такі ми? Бачите, тут є сапраўды контекст, у гэтым контексте есть человек и есть мы. То есть человечее, боское. Человек стався, и вот и что далее? Угу. Дык цяпер, як один з нас, што ведае добро і зло. Ведаючи добро і зло. Угу. І далее? Дык цяпер хай не выцягне рукі сваёй і не возьме таксама плода з дрэва жыцця, не з'есть яго і не будзе І не жыць буде вечна. жити вічно. Ось, бачите, значить, що, відповідно, адзнаки одразу боскості нас у гэтым верші. От гэта веда і несмяротність. Нет, подождите, так он же веду дал, а не смиротность не дал. Ми зараз не будемо знову в эту інтерпретацію текста влазити, ми це вже робили шмат разів, але тут глядите, що нам вот это виразний поділ на боское і чоловіче. Боское – це веда і несмяротність. Чоловік долучився до веди, і копьем не долучився до несмяротності. Як у этом псальме 82, где говорка идет про то, что вы не смиротные, и вы будете смиротными. Так? Вот это, там, где у сынов Божих отбирается несмиротность. Вот як у этой истории саду, как человек не атрымаў несмиротность. Потому что несмиротность належит только тем, кто яе мае право мець. Значит, нават это человеку она не належится, по-першае, а тым, кому она належалась, и кто з ёй не справіўся, яна таксама не будзе належаць. Яна таксама ў іх адбіраецца. То есть вот это калі рабіць з гэтага цельную картину. І паглядзіце, як вот таксама гэтыя мы, як яно ў святарнай гісторыі роду 1, якую мы таксама бясконца згадваем, 1.26, роду 1.26. Там, где уже Элогим, там, где Ягва нема, где герой только Элогим, и Элогим говорит, что? И он каже, «Учиньмо человека на образ и подобность нашу. и далее, И хай владарить и хай владарить яны». над нами». На образ, там, глядите, литерально, он говорит, «Зробіма» в множном лику человека поводле нашего подобенства, поводле нашего образа, як наше подобенство. При тым, што ў гэтай гісторыі Элогім адзін, ён відавочна все робіць адзін, справляецца адзін, але калі ён гаворыць пра сябе, калі ён гаворыць у першай асобе, ён гаворыць мы. Зробіма, мы чалавека паводле нашага вобразу, як нашае падабенства. То есть зноў гэта вот гэты множны лік. То есть здесь 21-26 это Бог Элохим, но в множном числе, а у этом 22 Ягве Элохим в едином числе. Так Элохим так само один. Нет, но тоже Ягве Элохим. Ну глядите, Ягве Элохим увогуле ўзнікае толькі ў другім трэцім раздзеле. Больше яго нідзе няма. Дзеля чаго ён узнікае? Дзеля таго, каб Бога Ягве ўсіх астатніх гісторыяў асацыяваць з Богом Элогімам у гэтай першай гісторыі. І таму это прамежкавы варыянт Ягве Элогім. Каб было зразумела, што гэта што все, што далей будзе проста Ягве, гэта той самы Элогім, які на пачатку стварыў неба і зямлю. І які сказаў, зробіма чалавека. І стварыў чалавека. Ягве Элогім гэта вот такое пераходнае імя. Спецыяльна вот для гэтага кантэксту. Далее давайте еще вот худенько глянем, где у нас, что у нас там еще вот важные вельми речи застались, но мы уже, конечно, не поспеем. Исайя 6:8.
Вот это інший, кришечку інший контекст. И чув я голос подара, Угу. что казал, аго пошлю, и кто к нам пойде. Тогда я сказал, во я, пошли мяне. Угу. 9, да? И он сказал, пойди и скажи этому люду, Так, а і там, чуть почуете. там ще криху рані, так, весь цей контекст. Це знову ситуація Божської ради. Це знову ситуація Божської ради, де Яхве говорить, кого ми пошлем. Пошли. Мы. Не я, а кого мы, кого нам послать. І тоді Ісая викликається «пошли мене». А где это вы находитесь? Що? Где это? Ісая Ісая. 6:8. Тут ми можемо пропустити. Поглядіться яще, наприклад, у Йов, не там, де не на початку Йова, де сини Божі приходять здавати справу. Це ж так само вельми важний момент, от як нам так само зрозуміти відносини синів Божих і Яхве. Значить, от, всі контексти, які ми поки що з вами бачили, бачимо, що сини Божі вельми щільно зв'язані з Яхве. Він або один з їх, або він іми керує. Або він їм увогуле щось роздає. Поки що, то, що ми бачимо. Може, це не обов'язково так. Або просто він разом з ними, ми, так? Ми. От то, що ми і у Ісаї, і два контексти з книги Роду. Поглядіть ще, Йов 38:7. Там, де в іншому контексті Бенеелогім. От всі там у першому і другому розділі це ті самі сини Божі, які приходять до Яхве на призначений день. І серед їх шатан. Коли гомонили разом зорки ранние, и коли радостно тешилися усі сыны Божии. Усі сини Божі. Я ще раз, от виразно, бачите паралель. Ранішні зорки – це момент створення світу. Параллель якая? Ранішні зорки все гучно, радостно шумять, і сини Божі радостно ускликаються. Параллель угорицького типу повная. Це тая самая дія, описанная двойче по-розному. Тая самая з'ява. Радуються ранішні зорки, ускликають сини Божі. Де сини Божі вельми щільно асоціювані з тими самими зорками. Значить, вони знову в яких є недочиненнях до Яхве. Яхве говорить там, от все, де ти був, коли я створав світ. Так? І от це вот один з моментів контексту створення світу. Давайте ще вот это 29-й псалм, перший вірш. Літерально там тільки один вірш треба, там більше не треба. 29-й, у інших буде 28-й. І от где-то 89-й, 7 або 88-й, 7. То, что тут записано. Псалом Давида. Воздайте Господу сыны Божии, воздайте Господу славу. Ось. Все, от тільки этого достатково. Отдайте, знову, коли ми це перекладаємо у гебрайський варіант, отдайте Яхве, сини Божої, славу і пошану. Значить, знову таки, він серед їх, вони щільно з ним асоціювані, але він над ними головний. Ті самі, там самі яркі серед їх. Вот это вот 89,7 альбо 88,7 у кого як. Бо кто на облаках сравняется с Господом, кто станет подобным Господу поміж сынов Божьих. Ага. Господь это у нас кто? Это Яхве. Кто сярод сынов Божих подобний до Яхве? Ніхто. Отказ. Одразу зрозуміло. Ніхто. Тобто він виразно серед їх усіх вилучається, але він серед їх. От. І от ми, може, один маємо контекст. Так тут 8 кажется, что он над усіми, хто навокол его. Він над усіми, хто навокол Яхве. Так.
Але вот тут ми бачимо вербальну. А у Соціал. мене не сини Божі, а сини дуже сильні. Ну от бачите, тут уже от Так, переклад. як Станкевич викрутив. Пригласил? Так. Силы у нас так само есть. У нас Нет, есть нет, у это- нас уже силы кончаются. Так. Добре, ми зараз з вами закінчимо. Зараз ми закінчимо те, з чого ми почнемо наступний раз. Тому що ми цю тему нам треба, ми її трошечки не скончили, але ми її доведемо до кінця, і далі будемо читати Йова. Чтобы ее вот тоже довести до конца. Обов'язково. Так, глядите, є один контекст, якраз який от Оля сказала на початку, де сини Божії не асоціювані з Яхве ніяк. Це початок 6 розділу. Там, де от ви так само згадали про синів Божих і дочок чоловічих. Давайте ми це зараз прочитаємо. Роду 6, 1, 4, перші 4 вірші. І на этом ми закінчимо. Это первая книга. Не хватайте долго. Это самая первая книга, 4 раздел, 6 раздел, первые 4 верши. Когда люди начали умножаться Так. Только лучней трошки. Когда люди начали умножаться на земле и родились у них дочери, тогда сыны Божии увидели дочерей человеческих, что они красивы, и брали их себе в жены, какую кто избрал. И сказал Господь Бог: не вечно духу моему быть с пренебрегаемым человеками, потому что они плоть, пусть будут дни их 120 лет. В то время были на земле исполины, особенно же с того времени, как сыны Божии стали входить к дочерям человеческим, и они стали рождать им это сильные, издревле славные люди. Угу. Дальше. Нет, все. Это история сконченная. Это до 4-го? Так, это 4 верши. Это вся история. Эта история відбувається перед поводкою. Далі йде нагнятання, вот одразу після этого верша, там уже забылись эти сыны Божии и дочки человечие. Это вот абсолютно такий унікальний кавалок, він сам по собі. І він якби вот не виникає з попередніх і ні у що інше не виникає, але він створює ту передповодкову атмосферу. Всілякої неправильності і всіляких безобразів, які на землі починають робитися, і що Бог у винику Яхве пошкодував, що він створив чоловіка. І вирішає все це знищити. Да? Але до того, як вже все переходить на людей, яких уже зовсім пора давним-давно знищали, вони вже ні на що не годні, спочатку є ці сини Божії, які змішуються з дочками чоловічими, і у їх народжаються нефілім. Ми про їх наступний раз поговоримо, як розібратися, але поглядіть, у яких є на відносинах з Яхве тут, у цьому контексті. Они сыны Божьи. А я не сини Божі, я не сини Яхве. Яни конкретно Бене Елогім. Яни есть вот это, там вот где-то у нас это противоставление было. Вот. Ну, глядите. Вот тут вот у нас противоставление было Бене Адам, Бене Елогім, но тут заместо Бене Адам Бенот. Відповідно, не сини, а дочки. Коли ласка. Міняємо мужчинський род на жіночий. Дочки чоловічі і сини Божі. Значить, знову є, як ми вже бачили, чоловічий світ і божий світ. Але в цей світ змішується. Яхве в этом ніякого уділу не бере. Більше того, Насылает потом. і він, це потім буде. У цих 4 віршах ще поводки нема. Але тут вельми виразна позиція Яхве. Як він, от, я ще раз прочитаю, він каже, кольки ще будуть яни, що робити?
Зневажаць мой дух тут. Ось. Колькі яны будуць. То есть гэта зневага. Бачыце, вот гэтыя Бене Элогім, сыны Божыя, робяць тое, што Яхве інтэрпрэтуе як знявагу яму самому. За гэта ён, такое ён робіць пакаранне, ён скарачае чалавечы век. То есть не гэтых, не сынов Божьих, а людей. Сыны сделали, а он на людей разозлился. Ну там што рабілі дочкі, незразумела, так? Але ён вельмі незадаволены гэтай сітуацыяй, і вот гэта адзіны кантэкст, у якім сыны Божыя не асацыяваныя з Яхве наўпрост. Яны робяць штосьці тое, што яму не падабаецца, і ён іх пэўным чынам рэагуе. Так? Ну, мы же читали там ранее, что он обвинили богов в том, что они не просветляли человека, и Так, они... в 82-м псальме. Так. То есть это как бы перекликается с 82-м псальмом. Перамовваецца. Так, толькі што там ён ім, паглядзіце, там, як ён іх ушчувае, вы ўсе багі, дзеці Эля Эльёна, вы ўсе. Значит, за гэтай фразою стаіць, што у вас же статус які. Што вы як бы вот паводле вызначэння маеце вельмі высокі статус. Это ваша роля, ваша функція, там это праведны суд рабіць, там будут клапаціцца народнымі, там і ўсё астатняе. І вы з гэтым не справляетесь. Тут ніякай функцыі няма, просто ёсць падзел на боскі свет і чалавечы свет. Сыны Божыя пачынаюць змешвацца з дочкамі чалавечымі, і вот гэта выклікае вельмі вялікае незадавальненне. То есть гэта менавіта рэч. То есть тут што ці адказвалі яны за гэты свет, ці не адказвалі, тут зусім іншая гісторыя, гэтага тут няма. Эта гісторыя, она крышачку паасобку, але яна таксама нам вельмі важная. Таму так як яна будзе, она вельмі складаная, там свае гэты тэрмін нефілім, мне якраз мінулы раз спецыяльна просьба была, каб мы на гэтых нефілім спыніліся. Я думала, што мы іх сёння праз іх і праскочым, но не праскочылі. Значит, мы наступны раз праскочым. Вы, калі ласка, таксама... Нефілім это... А это вот то, что в этом кавалку есть. Яны перакладзены... А тут у меня як волоты. Волоты. Это был пераклад волоты, там был пераклад исполины, пераклад гиганты. Это як бы одна з магчымых інтэрпрэтацыяў, і зусім не абавязкова, што гэта тое, што ёсць, это просто сапраўды одна з таких загадкавых з'яваў. І мы про яе паговорым наступны раз крыху. Вот. І тады мы скончым з вами з контекстом. То есть шатана мы уже ведаем, хто ён такі. Нам все уявляем сабе, кім ён можа быць. Так? Потому что ведаем, хто такі, это залішне моцна. Теперь мы уже ведаем, кім могуць быць сыны Божыя, мы наступны раз это скончым. Чым мы яшчэ наступны раз про боскую раду. Значит, чым можа быць эта боская рада, якая фігуруе ў Йова? Паведна, у якой сітуацыі адбываецца гэты дыялог Яхве і шатана. Конкретно у гісторыі Йова. Мы тады ўжо гладка паскачам па кнізе Йова. В этой книге было 70 сынов. Не, 70 сынов это у бугарыцкай літаратуры. У бугарыцкай Бібліі няма гэта, это 70 сынов ацерантов. Ну, тады все, до наступного разу.